Вас вітає інформаційна служба телеканал МКТБ. Я Олеся Ушакова. В ефірі новини час місцевий сьогодні у випуску. До 5 дней без медицинской доведки. Школьники и студенты с прикметами острых респираторных вирусных инфекций могут не наведывать занятки несколько дней и не подавать доведку. Халады учиняют экзамен. Супрацоўнікі Маладзечынскага ГРАНС проверили, як жыхары Красненскага сельсавета падрыхтавалі печы да цяпляльнага сезона. Ці ёсць душа у праса. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстава, на якой прадстаўлена эвалюцыя гэтых бытавых прыбораў. Школьники и студенты с прикметами острых респираторных вирусных инфекций могут не наведывать занятки без доведки до 5 дней. Такая домовленность досягнута паміж Министерствами аховы здароўя и эдукации Беларуси. Молодым людям, у якіх есть прикметы вирусной инфекции, можно не наведывать занятки на протягу максимум 5 дней и не подавать доведку об непрацаздольности после заканчэння хваробы. Дазвол распаўсюджваецца на навучэнцаў сярэдніх школ, прафесійна-тэхнічных устаноў, а таксама устаноў сярэдняй спецыяльнай і вышэйшай адукацыі. Такая норма будзе дзейнічаць падчас перыяду высокага ўздыму захворвання на вірусныя інфекцыі. У Беларусі больш за 2 550 000 чалавек атрымалі першую дозу вакцыны супраць COVID-19. З іх больш за 1 870 000 прайшлі поўны курс вакцынацыі, паведамляе прэс-служба Міністэрства аховы здароўя. Лідыруе сталіца. Тут прышчэплена больш за 400 000 жыхароў. На другім месцы Гомельская вобласць больш за 340 000. У сталічным рэгіёне поўны курс вакцынацыі прайшлі больш за 215 000 чалавек. Нагадаем, у рэспубліцы цяпер прышчапляюць расійскім і кітайскім прэпаратамі. Міністр аховы здароўя Дмітрий Пеневич не выключае і ўвоз новых вакцын ад COVID-19 у нашу краіну. Рынок вакцин является и медико-биологическим фактором, является торговым фактором, является политическим фактором. В стране есть инактивированные вакцины, в стране есть вакцины векторные. Безусловно, важен вопрос стоимостных параметров. Сейчас стоимость вакцин на рынке, в той же системе COVAX, они уменьшаются, и, возможно, мы можем рассматривать в дальнейшем и расширение этого спектра вакцин с точки зрения стоимостных параметров. С точки зрения как доктор, я вам говорю о том, что существующее предложение по вакцинам вполне достаточно для того, чтобы перекрыть все возможные эпидемиологические пути. У нас есть спектр вакцин под разным торговым наименованием, которые могут перекрыть любой вопрос эпидемического процесса. Постанова Совета министров об мерах противодействия экстремизму и реабилитации нацизму официально опубликована и уступила у силу. Комментарий с этой нагоды разместило Министерство внутренних справ. Документ дает старт работе правоохранительных органов по юридическому признанию групп граждан, осуществляющих экстремистскую деятельность, в том числе с использованием интернет-мессенджеров и социальных сетей, экстремистскими формированиями. Отмечу, что к экстремистским материалам относится различная информационная продукция, используемая для вовлечения в экстремистскую деятельность и ее пропаганды, признана экстремистскими материалами по решению суда. В свою очередь, указанное постановление регламентирует порядок признания экстремистскими формированиями тех граждан, которые объединились различными способами, включая использование интернет-ресурсов, в целях создания экстремистских материалов, их популяризации и распространения, а также осуществления иной деятельности, направленной на причинение вреда национальной безопасности нашего государства. Согласно закону о противодействии экстремизму, признавать экстремистскими формированиями уполномочены Министерство внутренних дел и Комитет государственной безопасности. Создатели, организаторы и участники экстремистских формирований будут привлекаться к уголовной ответственности по статье 361 прим.1 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Министерство внутренних дел готовилось к принятию данного постановления. И к настоящему времени завершена работа по деанонимизации администраторов и наиболее активных подписчиков экстремистских телеграм-каналов и чатов. Нами досконально задокументированы все размещенные в мессенджерах и социальных сетях сообщения, побуждающие к осуществлению экстремистской деятельности, а также другие действия интернет-пользователей по созданию протестной активности. Предпринятые нами меры позволят уделить внимание каждому подписчику экстремистских телеграм-каналов и чатов и дать им правовую оценку. Призываем граждан
не доверять фейкам и иной пропаганде антигосударственных информационных источников о том, что деятельность по поддержке экстремистских ресурсов окажется безнаказанной, и тому, что якобы миллионы людей будут привлечены к ответственности. В действительности у экстремистских интернет-ресурсов не миллионы подписчиков, как они утверждают, а значительно меньше. И каждого из тех, кто своими публикациями формирует протестную активность, мы знаем. Отмечу, что работа по привлечению участников экстремистских формирований к уголовной ответственности будет вестись точечно, индивидуально, с учетом действий и роли каждого, исходя из собранных доказательных материалов. На інтэрнэт-сайце Камітэты дзяржкантролю Беларусі праводзіцца апытанне па тэме якасці навучальнага працэса ў ВНУ і даступнасці інтэрнатаў. Усім жадаючым прапаноўваецца адказаць на пытанні, звязаныя з якасцю навучальнага працэсу, інфармацыйным забеспячэннем устаноў вышэйшай адукацыі, узроўнем правядзення практык, арганізацыі сістэмы размеркавання, магчымасці ўдзелу ў міжнароднай і навуковай дзейнасці ВНУ. Асобным блокам прадстаўлены пытанні даступнасці інтэрнатаў для студэнтаў ВНУ. Напрыклад, як доўга давялося чакаць чаргі на засяленне, у якім санітарна-тэхнічным стане знаходзяцца жылыя пакоі і ці адпавядае плата умовам пражывання. Інтэрнэт-апытанне праводзіцца да 11 лістапада. Халады ўчыняюць экзамен. Супрацоўнікі Младзечынскага гранц праводзяць рэйды, падчас якіх выяўляюць падрыхтоўку печаў да цяпляльнага сезона. На гэты раз інспектары наведалі сядзібы жыхароў Красненскага сельскага савета. Тэму працягне Алла Маркелова. Гаспадары прыватных дамоў рыхтуюцца загадзя да халадоў. Назапашваюць дровы і брыкет, з вясны рамантуюць печы, прачышчаюць дымаходы. Да візітаў супрацоўнікаў Маладзечынскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях прывыклі. Інспектары на гэты раз асаблівую ўвагу удзялілі адзінокім і адзінока пражываючым грамадзянам, сем'ям з непаўналетнімі дзецьмі. Таму што статыстыка рэч упартая. Вельмі многія пажары з ахвярамі здараюцца менавіта з-за невыканання самых простых правіл пажарнай бяспекі. На пожарах с начала года на территории района погибло 5 человек. Основной причиной пожаров является неосторожное обращение с огнем. По проведенным дознаниям 27 случаев – это неосторожное обращение с огнем. И в 19 случаях причинами пожаров стали неисправность печного отопления либо использование другого оборудования отопительного. В настоящий осенний период все готовятся к зимнему периоду. И, конечно же, хочется обратить особое внимание на то, что необходимо проверить тщательно состояние дымоходов, потому что большая часть пожаров происходит именно от неправильной эксплуатации и применения дымоходов. Ну и остальная часть происходит от неправильной эксплуатации печей. Выратавальнікі ў дамах прыватнага сектара ў Красным і Канчанах бывалі і раней. Праводзілі гутаркі, нагадвалі правілы эксплуатацыі печаў. Каму патрэбна, выдавалі прадпісанні, а цяпер правяралі, што гаспадарамі зроблена за вясну-лета. Тая ж пабеленая печ не толькі для эстэтыкі, а ў першую чаргу для таго, каб былі бачны трэшчыны, па якіх праходзіць дым. Члены рэйдавай групы не паляніліся зазірнуць і на гарышчы. Там часта каля дымахода бываюць склады непатрэбных рэчаў. Нагадвалі гаспадарам, што на ляжанках не дапускаецца сушка адзення і дроў. Мэбля таксама не павінна быць размешчана ў непасрэднай блізкасці ад печы. 12 октября произошел пожар в деревне Красная по улице Максима Богдановича, где, к сожалению, произошел трагический случай, погиб гражданин 1964 года рождения. Гражданин относился к категории инвалиды. Инвалид второй группы не ходил, проживал с сожительницей. И по предварительным данным причина пожара будет курение. Обращаем внимание в первую очередь не только, скажем так, пенсионеров, но и их родных и близких, детей, чтобы посетили своих престарелых, обратили внимание на состояние печного отопления. И, конечно же, установили либо проверили работоспособность автономных пожарных освещателей. По крайней мере, это прибор, который позволяет на ранней стадии обнаружить загорание. Выратавальнікі нагадалі, што ўдыханне паветра, у якім знаходзіцца ўсяго 0,1% вуглякіслага газу, праз пэўны час прыводзіць да летальных выпадкаў. Таму інспектары раздавалі не толькі папяровыя памяткі і буклеты, але і чарговыя прадпісанні тым звязкоўцаў, хто пакуль не да канца выканаў работу над памылкамі ў заданні па пажарнай бяспецы.
Праз пэўны час людзі ў пагонах абавязкова ў гэтыя дамы вернуцца. Зноў жа па статыстыцы, менавіта ў халодную пару года павялічваецца колькасць пажараў і ўзгаранняў як у дамах прыватнага сектара, так і ў гарадскіх кватэрах. Перажыць непагадзь і халады ў цяпле не складана, калі не забываць выконваць тыя правілы бяспекі, якія па пунктах пералічаны ў каляровых буклетах ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Такія памяткі інспектары пакідаюць падчас сваіх візітаў і дзецям, і дарослым. Алла Маркелова, Марина Гончарова, МКТБ. Жыхарка Маладзечна страціла 4000 рублёў, зайшоўшы на фішынгавы сайт банка. Як распавяла міліцыянерам пацярпелай, яна карыстаецца 2 карткамі – зарплатнай і крэдытнай. На днях жанчына вырашыла онлайн пагасіць запазычанасць па растэрміноўцы. Набраўшы ў пошукавым радку ў браўзера назву банка, перайшла па спасылцы на патрэбны сайт, але не звярнула ўвагу, што той фішынгавы, вонкава капіруе арыгінальную старонку. Жанчына ўвяла лагін, пароль і лічбавы код, аднак зайсці ў асабісты кабінет ёй так і не ўдалося. У всплываючым акне кожны раз з'яўлялася павяшчэнне аб нібыта правядзенні рэгламентных работ. Праз 2 гадзіны пацярпелая ўсё ж зайшла на сапраўдны сайт банка і выявіла страту грошай – усяго 4000 рублёў. Па факце крадзяжу грошавых сродкаў узбуджана крымінальная справа. Ці ёсць душа ў праса? У Мінскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава, на якой прадстаўлены, як вы ўжо здагадаліся, знаёмыя ўсім бытавыя прыборы, што перажывалі сваю эвалюцыю на працягу стагоддзяў. На выставе пабывала і наша здымачная група. Больш чым 2000 год таму з'явіўся на свет прас, і сёння ніхто ўжо дакладна не ведае, каму першаму прыйшла ў галаву думка, што адзенне, занавескі і пасцельная бялізна выглядаюць нашмат прывабней, калі на іх няма агровых складак. Іншая справа, што тагачасныя прыборы самі выглядалі досыць дзіўна, але, тым не менш, функцыю сваю выконвалі. Выставка утюгов «Что здесь делает камень?» Дело в том, что это первый утюг, который упоминается в истории. Они были разных размеров. Как правило, это были, конечно, большие камни, на которых раскладывали одежду и прикладывали вторым. В принципе, эта система и сейчас, прессование присутствует и сейчас. Но вот это первые прототипы утюгов. Вторая вещь – это сковородка. Да? Казалось бы, что здесь она делает? А это тоже упоминание в Древнем Китае таких вот утюгов. Только они были еще, могли быть либо с приставными ручками, либо сразу с ручкой. Сюда ложились угли и таким образом гладили одежду. Славяне таксама ад цывілізацыі стараліся не адставаць. І нават сёння ў закінутых сядзібах можна знайсці драўляныя прыстасаванні, якія выкарыстоўваліся для мыцця і прасавання адзення. Калі ўлічыць, што саматканыя штаны і кашулі былі досыць грубымі, то прасаванне якраз і змякчала тканіну. Працэс, між іншым, не з лёгкіх. Вот такая штучка. Сейчас достаточно непонятная, да, вот она ребристая. И вот такая, как сейчас бы сказали, скалка. На нее наматывали льняную ткань. Дело в том, что после стирки льняная ткань становилась такая жесткая, коляная. Поэтому ее накручивали на скалочку, брали волок и делали вот так. Такие устройства были распространены, конечно, в крестьянских домах. А уже более зажиточные крестьяне и горожане могли себе позволить угольный утюг. Пра вугальныя прасы многія чулі і нават бачылі іх у фільмах да рэвалюцыйных часоў. Калі замест вуголля ў прасы пачалі ўстаўляць нагрэтыя прыстасаванні ўтулкі, то такія прыборы атрымалі і назву «праса з душой». Вядомы выраз пра душу, якая ледзь цепліцца, не выключана, нарадзіўся ў асяроддзі швачак і краўцоў, якія ў сваёй рабоце і выкарыстоўвалі гэтыя прыборы. Дастаць душу значыла дастаць у прамым сэнсе з праса металічны цыліндр, нагрэць да чырвання яго на агні, вярнуць на месца и протягивать работу. Внутрь засыпался уголь, закрывали, и хозяйке для того, чтобы, допустим, она утюжила и угли погасли, что с этим делом? Не менять же их. Она просто становилась и вот так вот раздувала угли, и они опять разогревались, и можно было дальше утюжить.
З развіццём электрычнасці ў кожным доме з'яўляўся праз савецкай вытворчасці і працавалі прыборы досыць доўга. Патрэбна было толькі час ад часу замяняць спіраль. Сёння ў крамах можна выбраць праз любой маркі, як айчынных, так і замежных вытворцаў з пэўнай колькасцю розных функцый. А што тычыцца падарожнікаў, то ў гасцініцах на ўсіх кантынентах прадугледжаны бытавыя пакоі, дзе без праблем можна адпрацаваць адзенне за лічаныя хвіліны і не хвалявацца за свой знешні выгляд. Алла Маркелова, Ольга Капцёнак, Алексей Андреевский, МКТБ. «Дынамо» маладзежна ў гасцях у серыі булітаў адолела хакейны клуб «Віцебск». Асноўны час завяршыўся нічыёй 2-2. У дынамаўцаў вызначыліся Іван Аношка і Віталь Пінчук. У застаўшыся час і ў авертайме каманды не выявілі мацнейшага, а ў серыі булітаў больш паспяховымі сталі хакеісты «Дынамо». Лепшым гульцом прызнаны нападаючы маладзежнскай каманды Мікіта Пышкайла. Бліжэйшыя матчы ў дынамаўцаў у чацвер і суботу. Абедзве гульні на выездзе з хакейным клубам «Брэст». На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязаны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласніках, Instagram, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.